Кандыдатуру былога вайскоўца, лідара беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада» Міколы Статкевіча вылучыў на Нобелеўскую прэмію міру літоўскі еўрадэпутат Пятрас Аўштравічус. Абгрунтаванне: Статкевіч увасабляе сабою не толькі асабістую устойлівасць, але і ўсю беларускую апазіцыю. За дзесяцігоддзе палітычнай барацьбы спадара Міколу неаднаразова рэпрэсавалі. Пасля выбараў 2010 года палітык атрымаў 6 гадоў зняволення за нібыта арганізацыю масавых закалотаў. На волю выйшаў толькі ў 2015-м, адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні. Яшчэ праз 5 гадоў Статкевіч зноў апынуўся за кратамі. Палітыка затрымалі па дарозе на пікет Святланы Ціханаўскай і засудзілі на 14 гадоў калоніі асаблівага рэжыму. Сёлета ж у верасні пасля перамоваў з амерыканцамі лукашэнкаўцы адвезлі групу з 52 палітвязняў да літоўскай мяжы. Сярод іх быў спадар Мікола, але ён катэгарычна адмовіўся пакідаць краіну. Палітык выбег з аўтобуса на нейтральнай паласе і прабыў там некалькі гадзінаў. У выніку яго забралі асобы ў масках і звезлі ў невядомым кірунку.